Раніцы, сябры! Мяне завуць Мікола, і вы глядзіце «Разумную раніцу». Ёсць думка, што вядомы нам еўрапейскі зубр — гэта нашчадак стэпавых зубраў і тураў. Ні тых, ні іншых ужо няма, а пытанне застаецца адкрытым. Кожны беларускі зубр падлічаны вучонымі. Паводле падліку 2025 года у нацыянальным парку Белавежская пушча пражываюць 726 зуброў, 8 у вальерах. З іх амаль 90 — гэта цяляткі, якія нарадзіліся летась. Зубр — жывёла міралюбівая. На канфлікт ідзе толькі, калі супраць яе праяўляюць адкрытую агрэсію. Самыя магутныя млекакормячыя Еўропы. Вага можа дасягаць да 1000 кілаграмаў. Даўжыня тулава до 3 метраў. Рост у холцы амаль да 190 сантыметраў. Заўважная адметнасць зубра — гэта горб. Рогі чорныя, падчас жыцця не мяняюцца. Поўсць на грудзях доўгая, падобна да грывы. Сапраўдны кароль лесу. Ёсць у зубра і барада. А ведаеце, колькі ў гэтай жывёлы зубоў? 32. Мае добры слых і нюх. Гэты гаспадар Белавежскай пушчы стаў сапраўдным прыродным сімвалам краіны. Ён стаў героем знакамітых літаратурных твораў. Узгадайце, напрыклад, «Песню пра зубра» Міколы Гусоўскага. Вельмі папулярныя сярод беларусаў і турыстаў фігуры зубра. У гонар пушчанскага волата называюць спартыўныя каманды, дзіцячыя лагеры і мерапрыемствы. А цяпер давайте уважліва разглядзім герб і сцяг Брэсцкай вобласці. Цэнтральнае месца займае менавіта ён, магутны і прыгожы зубр. А вось гэтага велічнага асілка вы заўважыце на памежжы Мінскай і Брэсцкай абласцей. Уражвае мяне вельмі. Вага гэтай славутасці 70 тонн, вышыня 30 метраў. Спачатку гэта была проста металічная канструкцыя. А ў 2022 годзе у зубра з'явілася аблічча, грыва, а ўвечары славутнасць мае прыгожую падсветку. І яшчэ одно важнае назіранне. Глядзіце, сябры, мне здаецца, што выява зубра вельмі падобна да нашай краіны. Зубр — сапраўдны сімвал Беларусі. Сябры, калі вы хочаце падзяліцца з намі фотаздымкамі, малюнкамі ці гісторыямі пра знаёмства з белавежскім волатам, дасылайце нам. А я пакуль пагляджу. Можа, вучоныя дакладна даведаліся пра паходжанне еўрапейскага зубра. Добрага дня! Шукайце і знаходзьце!